Доброго ранку. Рада вітати вас у нашому доброранку. Ой, Кася, якая колясочка пригоженькая. И с бантом. Ну просто цудовная. Будешь тяня ляльку заколыхивать? Я? Олег, это не моя коляска. Я думала, что ты ее принесла. Я? Не, яна не моя. Цікаво. І хто ж тоді її принес? Сябры, ви не бачили? Таня, погляди, може там записка некая есть? Не, записки нема. Я здогадалася. Гэта нам хтось сюрприз вирішив зробити. Може, Лесик? Докладно не Лесик. Ён дівочими справами і цацками не цікавиться. До речі, де ён? Сапраўды, наш разумник что, проспал? Бягу і віншую, дзяўчынкі. Усім салют. Прабачце за спазненне. І віншую усіх дзяўчынак яшчэ раз. Прывітанне, Лесічак, а ты нічога не пераблытаў. Свята дзяўчынак жа не сёння. Сябры, а вы что-нибудь разумеете? Лесик, сапраўды, сённяшні 8 сакавіка, калі ўсіх дзяўчынак, матуль, бабуль віншуюць. Шчыра кажучы, з гэтым святам трэба віншаваць не толькі дзяўчынак, але і ўсіх дзетак. Віншую са святам вынаходніцтва першага дзіцячага транспартнага сродку. Лесік, перастань гаварыць загадкамі, растлумач усё па парадку. А я, здаецца, пачынаю здагадвацца, што Лесик мае на ўвазе. І адкуль тут лялечная коляска з'явілася? Лесик, это не ты яе прынёс? Я, Танечка, я. І ты правільна здагадалася. Аб чым здагадалася? Не, я адна тут нічога не разумею. А ну, тлумачце хутенька. Усё мне і нашым гледачам. Думаю, першы транспартны сродак усіх дзетак – гэта коляска. І ты хочаш павіншаваць нас з днём яе вынаходніцтва. Ты на гэта намякаеш, Лесик? Таня, ты малайчына, правильно зразумела. Ты вырашыў адзначыць дзень нараджэння дзіцячай коляскі? Гэта сапраўды адно з самых карысных вынаходніцтваў для дзетак. Цікава, а хто яе прыдумаў? Напэўна, якая-небудзь матуля, якой было складана насіць некалькі дзетак на ручках. І колькі год дзіцячай колясцы? Многа ці не вельмі? На ўсе пытанні я магу адказаць. Я ж сюды раней за вас прыбег, коляску прынёс, а потым вярнуўся ў свой пакойчык і вырашыў пачытаць пра гісторыю коляскі. І так зацікавіўся, што не мог адарвацца. А, дык вось чаму ты, Лесічак, сёння спазніўся. Ну так, зачытаўся крыху. Дык давай ужо, расказвай нам хутчэй, хто прыдумаў дзіцячую коляску. Думаю, у Лесіка столькі фактаў, што хутка расказаць не атрымаецца. Таму прапаную зараз паглядзець наш ранішні мультфільм, а вы, сябры, не забывайцеся, што потым мы пагаворым пра гісторыю самага першага дзіцячага транспартнага сродку. Сябры, нагадваю, некалькі дзён таму у свеце адзначалі дзень нараджэння дзіцячай коляскі. І Лесік паабяцаў нам расказаць пра гэта вынаходніцтва шмат цікавага. Абяцаў, значыць, зраблю. Па-першае, дзіцячая коляска хутка адзначыць свой юбілей. 300 год. Нічога сабе, гэта даволі шмат. А прыдумала коляску якая-небудзь матуля, у якой было шмат дзетак, так? Кася, ты амаль здагадалася. Вось паслухайце і паглядзіце, якую цікавую інфармацыю я для вас знайшоў. Першую коляску зрабіў Уільям Кент, англійскі ландшафтны архітэктар, і сканструяваў яе па просьбе герцага Уільяма Кавендіша, бацькі 6 дзяцей. Во, я так і думала. Калі дзетак шмат, іх складана ўсіх адначасова на руках трымаць. Першая коляска нагадвала хутчэй павозку, і запрагалі ў яе казу ці поні. Ой, я б не адмовілася на такой пракаціцца. А дзеткам, напэўна, гэта падабалася. Але не ўсе дзеткі маглі катацца ў такіх прыгожых павозках-колясках. Гэтыя дапаможнікі матуль вельмі дорага каштавалі і былі толькі ў знатных сем'ях. Во як! А зараз колькі колясак на нашых вуліцах? Любых колераў і на любы густ. А акрамя такіх павозак, якія яшчэ коляскі існавалі? Сапраўдная мода на коляскі пайшла ад каралевы Вікторыі.
якая гадавала 9 детак і хацела сама гуляць са сваімі малымі ў парку. Як гэта кранальна! Каралева была вельмі добрай матулі. Так і я бачу, як яна па-каралеўскі везла каляску. Не везла, а цягнула за сабой, бо ў каляскі таго часу не было ручак. А яшчэ яна была даволі высокай і не вельмі ўстойлівай. Значыцца, коляски были небяспечнымі. Можна сказаць і так. Але ўсё роўна яны сталі папулярнымі спачатку ў Англіі, а потым і ва ўсім свеце. А калі з'явіліся каляскі, падобныя на нашы, сучасныя, а? Амаль праз 100 гадоў прыдумалі каляску з ручкай ззаду. Тады ёй прасцей стала кіраваць, а дзеткам добра бачыць наваколле. А знешні выгляд калясак, як я бачу, нагадваў дарослыя экіпажы, так? І ў такіх калясках дзеткі маглі толькі сядзець. Значыцца, такія экіпажы падыходзілі толькі для дзетак, якія ўжо падраслі. І прайшло яшчэ шмат гадоў, пакуль каляска стала нагадваць сённяшнюю, ператварыўшыся ў люльку на колах. Цікава, а каляскі з маторчыкамі існавалі? Якраз хацеў расказаць пра гэта. Калі пайшла мода на першыя аўтамабілі, узніклі і мотакаляскі, і няні дзетак павінны былі прад'яўляць бацькам вадзіцельскія правы. Коляски з дзеткамі на дарозе, сярод аўтамабіляў, гэта ж небяспечна. І дыхаць дзеткам на дарозе побач з аўтамабілямі было шкодна. Таму ў хуткім часе каляскі з маленькімі пасажырамі адправіліся туды, дзе было ціха і лёгка дыхаць, у паркі і скверы. Ага, але б я ўсё ж пракацілася разок на мотакалясцы. Гэта была б цікавая прыгода. Потым каляскі паступова станавіліся не такімі дарагімі. Іх набывалі ўсе, хто хацеў. Канструкцыя таксама крыху змянялася. Каляскі сталі больш нізкімі і глыбокімі. А вось коляску майго малодшага браціка, я помню, бацькі маглі скласці, каб зручней было ў дарозе. Цікава, а хто прыдумаў яе складаць? Такую каляску прыдумаў сапраўдны авіаінжынер Оуэн Макларен. Ого, і на што яму такая спатрэбілася? А ён пашкадаваў сваіх дачку з унучкай. Дачцэ вельмі нязручна было ў далёкім падарожжы з вялікай каляскай. Цікава. Дзякуючы авіаінжынеру, коляски сталі больш зручнымі. Сябры, запытайцеся ў сваіх бацькоў, якога колеру былі іх каляскі. А можа, у вашых бабуль і дзядуль ёсць фота вашых бацькоў у калясках. Думаю, вам цікава будзе паглядзець. Сапраўды, вельмі цікава. Ніколі б не падумала, што каляскі гэта ўвогуле рэч з такой багатай гісторыяй. А яшчэ цікава тое, што і зараз коляски вельмі папулярныя. Ну так, якое ж дзіця не каталася ў калясцы? Каляскі падабаюцца і дзеткам, і матулям. Лічу, што яны вельмі карысныя. Вось я, калі вырасту, магчыма, сам стану канструктарам і прыдумаю якую-небудзь новую прыладу для каляскі. Ці ўвогуле вынайду коляску-робота. Коляску-робота? І што яна будзе рабіць? Сама гуляць з немаўляткам? А можа і так. А яшчэ будзе сама люляць і карміць, і казкі расказваць. Няхай у цябе, Лесік, усё атрымаецца. А калі зайшла размова пра казкі? Сапраўды, думаю, самы час паглядзець мультыплікацыйную казку. Малайчына, разумнік, здагадаўся. Яшчэ некалькі хвіліначак, і мы бяжым. Толькі з гледачамі развітаемся. Куды мы бяжым, Танечка? Сапраўды, куды? Калі на спартыўную пляцоўку, я павінна перапрануцца. А калі ў госці, я таксама апранула штосьці больш прыгожанькае. Добра, да сустрэчы. Мае бацькі запрашаюць вас у парк катацца на атракцыёнах. А пасля можна пайсці ў батанічны сад, паглядзець на цікавыя і прыгожыя кветкі. Дык чаго стаім? Пабеглі хутчэй! І перапранацца перадумала. Не, нельга губляць ні адной хвіліначкі гэтага прыемнага сонечнага дня. Сябры, да пабачэння! Няхай ваш дзень таксама пройдзе цудоўна. Гуляйце на вуліцы, сустракайцеся з сябрамі, адпачывайце, як вам падабаецца. Можаце паназіраць за дзіцячымі каляскамі і павіншаваць іх маленькіх пасажыраў і матуль з днём нараджэння іх транспартнага сродку, які адбыўся зусім нядаўна. Так, хопіць слоў, пабеглі! Толькі давайце пра нашу наступную сустрэчу дамовімся.
Мы чакаем вас с понеделька по пятницу ровно ў 7:01 раніцы. На телеканале Беларусь 3. До сустрэчы зранку! У нашым добраранку! І не праспіце! І ад мяне, пакуль вы вырашаеце, чым заняцца сёння, яшчэ адзін цікавы мультфільм.